Амаль 10 новых кветнікаў з'явіліся ў Мінску. Высадзілі іх падчас фінальнага этапу гарадскога конкурсу «Мінскі майстар 2019». Азелянітэлі профільных арганізацый распрацоўвалі тэму, рыхтавалі эскізы і падбіралі асартымент. А кветкавыя кампазіцыі высадзілі ў дзіцячым парку імя Горкага. Самое главное, нужно было грамотно подобрать в соответствии со своими цветочными эскизами цветочный ассортимент, чтобы картинка была четкая, красивая, и она гармонировала с тем эскизом, который они изложили на бумаге. Было замечено и то, что прошедшие вторые европейские игры также нашли отражение в изготовлении цветочных клумб. Фінал конкурсу складаўся з трох частак, праверка тэарэтычных і практычных ведаў, а таксама творчае шоу кампазіцыі. Конкурс «Мінскі майстар» штогадовы і праводзіцца ён у 15-ты раз.